Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Супярэчнасці і нават, скажем, такія канфліктнасцю у адносінах паміж Беларусю і Расіяй застаюцца. Перацягнулі іх, можна так бы мовіць, з мінулага года у год бягучы. Гэта тычыцца і кампенсацыі за падатковы манёвр і іншыя розныя сітуацыі. Ну і вось тая ж самая сітуацыя з затрыманнем у Маскве грамадзянкі Беларусі Насці Рыбкі таксама не дадае аптымізму. Пра сённяшні стан беларуска-расійскіх адносінаў і пра тое, як яны будуць развівацца надалей у гэты перадвыбарчы для Беларусі год, мы сёння і пагаворым з маім госцем, каардынатарам праграм «Знешняя палітыка Беларусі», экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог», палітолагам Дзянісам Мільянцовым. Добрый день, Денис. Добрый день. Денис, ну, нагода першая, безумоўна, важная, это то, что адбываецца ва ўзаемаадносінах Беларусі і Расіі, але першасная нагода, што сёння вы прэзентуеце чарговы выпуск мінскага барометра. І гэты мінскі барометр прысвечаны менавіта ось такім вот супярэчнасцям, недасканаласцям у сённяшніх беларуска-расійскіх узаемаадносінах. Да якіх высноваў прыходзіце? Мы там насамрэч аналізуем вельмі такі вялікі спектр знешнепалітычны. Гэта не толькі беларуска-расійскія адносіны, гэта адносіны з Захадам, са Злучанымі Штатамі, з Еўрапейскім Саюзам. Гэта і паразважаць, якім чынам тыя праблемы, якія ёсць, развязваюць. Але вось, калі казаць пра апошнія 2 месяцы, якія мы якраз такі маніторылі ў гэтым выпуску і на якія прыпаў гэты найбольш востры перыяд крызіса, то я б не сказаў, што вось тыя індексы, а мы выводзім лічбавыя індексы по рознаму накірунку, што от расійскі індекс, ён так вельмі моцна прасеў. Гэта, канешне, не там 20 з нечым пунктаў, як это было ў мінулы перыяд у верасні-кастрычніку, але гэта 16 пунктаў, там усяго 4 мінусавыя пункты. Гэта азначае, што насамрэч вось гэта бурбалка, которая ў медыях, гэта тэма такая, якую ўсе абмяркоўваюць, якія шмат спекулююць там праглыне Расія, Беларусь, не праглыне Расія, Беларусь. Гэта збольшая такая медыйная рэч, медыйная праблема. Насамрэч, калі вось мы аналізуем тыя крокі, якія рабіла Расія, якія рабіла Беларусь, то не шмат там страшнага такога, каб вось мы казалі, што адносіны з Расіяй просто паляцелі там в мінус, што мы знаходзімся ў нейкім там піке, ці мы дасягнулі там дна гэтага адносінаў. Гэтага не адбываецца насамрэч. Я б сказаў, што мы праходзім чарговы этап канфліктны, якіх у беларуска-расійскіх адносінах было вельмі шмат. І гэта, калі можна так сказаць, такая складовая частка, гэта, як модна казаць, такая не баг, а фіча, да, нашых двухбаковых адносінаў, калі вось гэта канфліктнасць там закладзена. Чаму яна там закладзена? Таму што мы нібыта будуем саюзную дзяржаву або нейкі іншы саюз, як там Еўразійскі эканамічны саюз, Еўразэс, які да гэтага быў, у якім закладзена сама ідэя, гэта аб'яднанне рынкаў, гэта адзіны рынак, гэта адзіная эканамічная прастора, гэта зона вольнага гандлю. Але на сённяшні дзень нафтагазавыя рэчы, яны адтуль выключаныя. І Беларусь якраз такі настойвае на тым, каб у нас былі раўнадаходныя кошты, каб у нас не было такога, што для нас прадаюць нафту па адных коштах, для расійскіх заводаў па іншым коштам, што транспартныя, лагістычныя, вось гэтыя ўсе кошты для Расіі адныя, для нас іншыя. Гэта стварае нероўную канкурэнцыю. І да таго часу, пакуль не будзе створаны гэты адзіны рынак энергетычны, да той пары ўсё роўна у нас нейкія крызісы так ці інакш будуць узнікаць з пэўнай там перыядычнасцю.
Таким чынам, ну вот вы будете сёння разглядаць і асэнсоўваць, можа быць, абмяркоўваць пытанне, якія ну, цікавасці, інтарэсы і пазіцыі Масквы і Мінска ў гэтым вось нафтагазавым крызісе. Ўсё ж такі, вот вы сказалі зараз, што пазіцыя Мінска, каб была роўнасць, кошты, пазіцыя Масквы. Вот сапраўды ёй не важны зараз гэтыя там грашовыя пытанні, там кампенсацыя, а галоўнае паглыбленне інтэграцыі. Я б сказаў, што ў Расіі цэлы набор інтарэсаў ёсць у адносінах да Беларусі. Па-першае, вось той складанай сітуацыі, у якой Расія апынулася, я маю на ўвазе і эканамічныя не вельмі добрыя самаадчування і санкцыі, якія ўведзеныя захадам, і ізаляцыя міжнародная палітычная, яны патрабуюць ад расійскае кіраўніцтва, так бы мовіць, патаннення вось тых саюзнікаў, то бок плаціць саюзнікам як мага менш, але каб яны заставаліся саюзнікамі. То бок, калі вяртацца да гісторыі, перад гісторыяй беларуска-расійскіх адносінаў, то яшчэ ў 90-х гадах быў заключаны такі своеасаблівы пакт паміж Расіяй і Беларусю. Ён часткова фармальны на паперы, часткова ён такі джентльменскі, калі Лукашенко дамаўляўся з Ельцыным непасрэдна адзін на адзін. Ён, калі грубляць, там, не чапаць дэталі, ён сабой уяўляе наступную схему, што Беларусь застаецца вайскова-палітычным саюзнікам Расійскай Федэрацыі. Гэта значыць, мы забяспечваем тут наш кавалак сістэмы супрацьпаветранай абароны, мы таксама ў выпадку канфлікта. І расійскія стратэгіі, яны якраз такі называюць Беларусь, беларускую тэрыторыю, так званым беларускім балконам. Ён стратэгічна важны. І ў абмен на гэта, то бок не Расія нейкія прэферэнцыі Беларусі дае. Насамрэч, это можна разглядаць як аплату для Беларусі вось гэтых стратэгічных вайскова-палітычных паслуг. І наступным крокам было, калі Пуцін уже прыйшоў да ўлады, то, натуральна, ён паспрабаваў нейкім чынам перавесці гэта ўсё на эканамічнае рэчышча, то бок Беларусь саюзнік саюзнікам, яна нібыта абавязана быць саюзнікам вайсковым, але трэба трошку, каб там Беларусь сама за сябе плаціла столькі, сколькі ўсе астатнія плацяць. Канешне, гэта ўсё не магло спадабацца беларускаму кіраўніцтву, і вось адтуль кожныя некалькі гадоў заўжды ўзнікае канфлікт. То бок Расія спрабуе трошку перакрыць вось гэту аплату, а Беларусь, канешне ж, хоча гэту аплату для сябе пакінуць у тым самым памеры, якім яна была калісьці. І вось гэтыя цыклы, яны ўвесь час паўтараюцца. Вот. Таму для Расіі зараз якія інтарэсы? Па-першае, каб Беларусь трымалася ў рэчышчы расійскай знешняй палітыкі і расійскай палітыкі бяспекі. Гэта значыць, па максімуму падтрымала, там, прызнала Крым расійскім, падтрымала расійскую знешнепалітычную лінію на міжнароднай арэне, як мага там ва ўсіх міжнародных арганізацыях, і рытарычна, і дзеяннем, і каб Беларусь таксама менш мела, скажем так, страт для Расіі ў фінансавым плане. Канешне, Беларусі гэта не можа падабацца. Дарэчы, вось вы ізноўку прыгадалі вот гэтую сітуацыю, калі нібыта Расія там плоціць, мы тут атрымліваем грошы, у расійскіх медыа час ад часу і зараз таксама гучалі там словы пра тое, што там мы тут жывем, існуе Беларусь там за кошт грошай Расіі, што вот нам тут аплочваюць нашу незалежнасць, мы тут як тут нахлебнікі нейкія. У той жа час я чытаю інфармацыю, што ў 19-м годзе 65% усіх выплат па знешніх выплатах, па запазычанасці, крэдыты, вот все, што мы бярэм, будзе аддавацца Расіі. Фактычна мы бярэм крэдыты, мы іх аплачваем, мы не атрымліваем нейкіх такіх безвозмездных, як кажуць. Тут трэба вельмі дакладна размяжоўваць. Крэдыты крэдытамі, гэта насамрэч не Беларусь іх атрымлівае, это Расія на нас зарабляе. Яна дае крэдыты не проста так. Яна дае крэдыты, мы мусім за гэтыя крэдыты плаціць грошы, то бок адсоткі. Так, вот все, напэўна, там калісьці бралі нейкія крэдыты ў банках, да, іх трэба аддаваць, па-першае, па-другое, яшчэ плаціць пэўны адсотак. І гэта насамрэч трэба разводзіць, гэта Расія на нас зарабляе. Іншая справа, гэта больш танны газ,
и нафта. Это уже іншая справа. Газ, напрыклад, для Беларусі па іншых коштах больш танных, у прыватнасці таму, што калісьці мы прадалі Белтрансгаз России, дакладней Газпраму, і там было адной з умоваў, што расійскія кошты для Беларусі будуць ніжэйшыя. Але там таксама іншая справа зараз, і ў чым праблема ў тым, што кошты транзіта і вось гэтыя лагістычныя рэчы, яны для нас даражэйшыя, чым для Расійскай Федэрацыі, таму, нягледзячы на тое, што газ нібыта танней, але з-за таго, што дарагі вось гэты менеджмент, газ все роўна для Беларусі даражэйшы, і мы не можам у роўной ступені канкураваць з расійскімі вытворцамі, прамысловікамі і так далей. Вось, то бок, тут гутарка хутчэй пра энерганосьбіты, наколькі яны танней і наколькі гэта роўныя умовы, таму што Беларусь там мільён разоў уже прэзідэнт казаў і іншыя дзяржаўныя нашы ўрадоўцы, што нам важна, каб былі роўныя умовы, бо мы не можам канкураваць у межах Саюза. Вось пра гэта зараз закалот. Добра, пытанне ўсё ж таки вельмі важнае ў тым сэнсе, што вот гэты канфлікт на фоне таго, што мы кажам, дакладней нам кажуць з Масквы, што нам трэба паглыбленне інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы. Гэты канфлікт можа паказаць, што тут увогуле у нас ёсць крызіс інтэграцыі увогуле, а весці размовы пра нейкае паглыбленне інтэграцыі на фоне гэтых вот нафтагазавых канфліктаў, ну неяк так нават глупа. Ну, ён і паказвае, і я не ведаю, што яшчэ можна зрабіць, каб яшчэ больш там абывацель, журналісты і ў Расіі, і ў Беларусі, кіраўнікі, безумоўна, ведаюць гэтую сітуацыю, яны трошку так лукавяць, каб яны зразумелі, што сапраўды інтэграцыя прабуксоўвае не з-за таго, што тут нехта ў Мінску не хоча гэтай інтэграцыі, можа, яны пахацелі. А тут уже ўсе крычаць, там і прэзідэнт падчас гэтай сустрэчы з міністрамі замежных справаў беларускімі, ён просто, я не ведаю, як это прасцей сказаць, так? Ён сказаў, што мы б і маглі там пастаянна гэта кажа, маглі б паглыбляць сколькі заўгодна паглыбляць, але гэта павінны быць роўныя умовы, і калі які агульны рынок можна казаць. Вот, Беларусь настойвае на паглыбленні інтэграцыі вот, у межах хаця б гэтай тэмы. Ну і плюс туды дадаюцца яшчэ кватаванне на беларускія прадукты, там квоты на грузаперавозкі і так далей, і так далей. Калі у нас адзіная прастора, не можа быць ніякіх квот. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што у нас у гасцях Дзяніс Мельянцоў, студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем сённяшні стан беларуска-расійскіх адносінаў. Як ветер лісце шугане па скверу, ты засумуеш без мяне, я веру. За хмар збяжыць змярканнямі па промню, як добра нам было ўдваіх, я Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Анастасія Вашукевіч, вядомая як Насця Рыбка, на гэтым тыдні выкліканая да следча, у сувязі з чым пакуль не мае намеру пакідаць Расію, увогуле не збіраецца ехаць у Беларусь. Пра гэта распавёў яе адвакат Дмітрый Зацарынскі. Паводле слова гаспадара Зацарынскага, Рыбка не атрымлівала ніякай дапамогі ад беларускай амбасады. Адвакат папрасіў кіраўніка следчага камітэта Расіі Александра Бастрыкіна правесці праверку пра гвалтоўнае і незаконнае затрыманне Анастасіі Вашукевіч і Александра Кірылава ў аэрапорце Шараметьева.
Александр Лухвіч, былы абаронца зборнай Беларусі, былы трэнер футбольнага клуба Мінск, выбачыўся за 19гадовага сына Іллю, які атрымаў вядомасць пра свае ліхацкія вычыны на дарозе і публікацыю іх у інстаграме. Называючы іншых кіроўцаў даўнамі альбо тормазамі, ён на сваім аўто «Інфініці», якое, як высветлілася, належаць маці, паркаваўся на зялёнай зоне, аб'язджаў затор па тратуары, абганяў па сустрэчнай паласе і гэтак далей. Сам хлопец заявіў, што ўсё гэта монтаж і перад людзьмі не выбачыўся, да і Цэнтральнага раёна вядзе праверку па факце злосных парушэнняў ПДР, машыну і хлопца затрымалі. Сёння першая гадавіна смерці Міхала Немпадыстава, дызайнера, паэта. Беларускі пэн-цэнтр сумесна з саюзам дызайнерам і лятучым універсітэтам уганаруюць найлепшую вокладку беларускай кнігі першай прэміі імя Міхала Немпадыстава. Па задуме арганізатараў Втягиваем размову з маім гостем, палітолагам, экспертам экспертнага клуба «Мінскі дыялог» Дзянісам Мільянцовым пра сённяшні стан беларуска-расійскіх адносінаў. Першую частку праграмы мы завяршылі словамі пра тое, што Беларусь, магчыма, і хацела б паглыблення інтэграцыі паміж нашымі краінамі з Расіяй у межах саюзнай дзяржавы, але найперш такім эканамічным плане. У той жа час менавіта з боку Расіі такое нежаданне ідзе уроўніванне нейкіх магчымасцяў у эканамічным плане, каб все валодалі роўнымі доступамі да рынкаў і гэтак далей. Атрымліваецца, што мы б нібыта і не супраць, асабліва улічваючы, што нам бы хацелася больш прадаваць сваю прадукцыю на расійскай рынку. А Расіі на ўсёй гэтай тэме хоча нейкія хайпануць і палітычныя дывідэнты зарабіць, і ўсё на словах пра «а давайте-ка мы тут інтэгрыруемся». Так і ёсць. Так і ёсць. То бок Беларусі цікава сапраўды паўнавартасная эканамічная інтэграцыя, але, канешне, да пэўнай мяжы, таму што все, напэўна, памятаюць гісторыю з гэтым рублём адзіным. Калі ён узнік, то Расія сказала, што давайце эмісійны цэнтр адзіны, але ў Маскве. А паколькі мы тут краіна вялікая, давайте будзе рубель. На што Лукашенко сказаў, што не, давайте 2 эмісійных цэнтры, каб ужо на роўных. І 2 рублі. І 2 рублі. Таму такое не пракатвае, і мы бачым, што да пэўнай мяжы. Суверэнітэт тут, канешне, не хочуць аддаваць, так як, напрыклад, это в еўразвязе ў тым жа самым, там, дзе еўра ходзіць. Але да пэўнай мяжы, канешне, аб'яднанне эканомік, аб'яднанне рынкаў, гэта для Беларусі вельмі цікава. Ёсць да гэтай пары расійскі дзяржзаказ, куды беларусы хацелі б вельмі моцна пралезці. Это вельмі цікава для Беларусі было б, і куды нас пакуль што не пускаюць. А Расіі, канешне, цікава перадусім палітычная інтэграцыя. Гэта азначае, што тут мусяць быць расійскія войскі, Расія мусіць кантраляваць знешнюю палітыку бяспекі Беларусі. І вось якраз такі тут вось гэта тэма вайсковая, яна вельмі цікавая ў плане, напрыклад, той жа самай вайсковай базы. Таму што для Расіі, як такая гэта база, яна з вайсковага пункту гледжання абсалютна не патрэбная, але вось каб паказаць, што сапраўды тэрыторыя кантралюемая, і ў выпадку чаго таксама могуць там перакідвацца войскі, як это было ў Крыме. Вось гэта для Расіі вельмі цікава. І тое, што Расія не схільная пастаўляць беларусам цяжкое, добрае, новае ўзбраенне, у тым ліку самалёты, гэта дэманструе тое, што Расія хацела б, каб беларускае войска паступова дэградавала, з тым, каб замяніць яго ўжо сваім. Гэта асобная такая тэма, але сапраўды, калі падсумоўваць, то для Расіі важна хутчэй вайскова-палітычная інтэграцыя і кіраванне працэсам тут, а для Беларусі, канешне, эканамічна і захаванне ўлады, то, якая ёсць тут, як мага больш, скажем так, вольная, не абмежаваная ніякімі расійскімі хацелкамі. Вы сказали про жаданне Беларусі больш глыбака ўлезці на расійскі рынок, і это зразумела. Тым не менш, днямі у нас у гасцях у студыі быў Кірыл Коктыш, дацэнт Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў, які даводзіў нам, што тое, што мы не можам так
глыбака пролезці на расійскі рынок, атрымаць тыя ж самыя дзяржзаказы, паўдзельнічаць у тэндерах і гэтак далей, мы самі, маўляў, вінаваты, таму што слаба варушымся. Вот казахі, яны варушацца і лабіруюць свае інтарэсы на тэрыторыі Расіі в эканоміцы, прынамсі. Так ўсё ж такі, вот мы слаба варушымся, ці нейкія ёсць перашкоды ў межах той жа саюзнай дзяржавы ці Еўразійскага эканамічнага саюза, якія ставяць на нашым шляху. Мяса-малочнай прадукцыі, што на слыху, да, там якраз калі ўзнікне нейкае палітычнае пытанне, ці там нестыкоўка з Масквой, адразу знаходзіцца бактэрыя нейкая. Вот. Ёсць і такія вот інструменты ўздзеяння. Але, канешне, у Беларусі не шмат, насамрэч, рэсурсаў інструментаў, каб на гэта паўплываць. Канешне, ёсць пэўны лабізм у такім шырокім сэнсе праз інстытуты Еўразійскага саюза, таму што там сапраўды інстытуцыйна ёсць такі пэўны баланс паміж рознымі краінамі, ёсць магчымасці таксама ўплываць на агульную палітыку, але, канешне, калі параўноўваць з Казахстанам, то ў Беларусі рэсурса, нават калі, вот, груба кажучы, так, заплаціць нейкім лабістам, з тым, каб яны прыйшлі і пралабіравалі нейкі законапраект, ці там нейкі падзаконны акт, ці яшчэ нешта. У Беларусі проста няма такіх рэсурсаў, няма такіх грошай. Канешне, мы ў такім разе у параўнанні з Казахстанам будем прайграваць. Але гэта не азначае, што не варушацца. Паглядзіце, колькі розных і выстаў, і сустрэч, і беларуская амбасада досыць актыўна працуе ў Расійскай Федэрацыі. Нешта атрымліваецца, нешта, конечно, не атрымліваецца. І тут проста, я думаю, што і пытанне часу, і пытанне палітычнай волі. Але, як казала небезызвестная спадарня Каткавец, нет істочніка заплаціць. Вы сказали, что поглыбление экономичной интеграции Россию не цікавіць. Больш цікавіць такая показать и продемонстровать, и, ну, как он был, может быть, на самой справе, таки военно-политичный контроль над этой вот территорией, над Беларусью. У гэтай ситуации, вот, все ж таки, наколькі рэальнымі можа быць, потому что шмат слоў пра тое і у беларускіх медыа, у замежных медыа, што пагроза суверэнітэту і незалежнасці Беларусі вельмі вялікая. Па-першае, хацеў бы сказаць, што Расію не тое, каб не цікавіць зусім эканамічная інтэграцыя, але яны трошку інакш яе разумеюць, чым у беларусы. Гэта нероўная канкурэнцыя, а гэта азначае, што расійскі капітал прыйдзе і купіць беларускія прадпрыемствы ці нейкія там кавалкі сектара эканомікі за нейкія грошы, пажадана маленькія, і будзе там імі кіраваць. Або там, не ведаю, распрадасць, расфармуе той же самы МАЗ, каб гэта не было, ён не быў канкурэнту КамАЗу. Яны набылі б, канешне, МЗКТ, таму што гэта вельмі цікавая вытворчасць для Расіі. Яны не здолелі самі зрабіць такія калёсныя цягачы, вымушаныя набываць іх у Беларусі з тым, каб ставіць там стратэгічнае ракетнае ўзбраенне на іх. І яны б хацелі купіць іх за малыя грошы, але тут не прадаюць, канешне, іх за малыя грошы. Вось яны разумеюць прыкладна вось так інтэграцыю. Ну, натуральна, беларускае кіраўніцтва на такую інтэграцыю не хацела пайсці. Што тадычыць вайсковай, я забыўся пытанне. Як да таго, што вот калі ўсё ж такі больш іх цікавіць менавіта такі дэманстрацыя тое, што тут такі вайскова-палітычная вот это вот аспект, наколькі, на ваш погляд, з гэтага пункту гледжання небяспека для суверэнітэта Беларусі існуе? Вот шмат... Ось просто так, як быў далучаны Крым. Па-першае, беларуская ўлада, у Беларусі ёсць вертыкаль улады. Гэта ўлада можна і ацэньваць там з плюсам, з мінусам нейкія дзеянні, але гэта ўлада моцная, то бок гэта працуючая дзяржава. Каманды аддаюцца, каманды выконваюцца. Для таго, каб вайскоўцы парушылі сваю прысягу, ну, гэта таксама досыць такая рэч непростая. Да? Вот, каб у нармальна функцыянуючай дзяржаве афіцэры вышэйшыя здраджвалі і парушалі сваю прысягу. Па-трэцяе, Беларусь пасля 2014 года больш-менш
падрыхтавалася, прынамсі рыхтавалася да розных сцэнароў, у тым ліку да гібрыднага ўздзеяння, і вось эксперты адсочвалі, колькі было розных праведзена трэнінгаў, навучанняў, прычым не толькі ўзброеных сілаў, а сумесных, і тэрытарыяльная абарона, і памежны камітэт, і ўнутраныя войскі, КДБ і гэтак далей, і іх узаемасувязь з тым, каб папярэдзіць такі варыянт, які быў у Крыме. І калі вось паслухаць саміх расійскіх экспертаў, там не, скажем, таких, которые каментатары збольшага, а менавіта вайскоўцаў і даследчыкаў, якія займаюцца праблематыкай рэгіянальнай бяспекі, то яны так наўпрост і кажуць, што, па-першае, у Беларусі адна з самых баяздольных войскаў у нашым рэгіёне. Ну, пра Украіну таксама гэта казалі ў свой час. Не, вось пра Украіну далёка это не казалі. Пра Украіну казалі, што ёй нечым будзе ваяваць. Калі абнародавалі... У 12-м годзе, да прыкладу, не казалі? Абсолютно разваленая армія. Про это эксперты таксама шмат разоў казалі, што Украіна можа выставіць там прыкладна 5000 баяздольнага войска, і яно так і аказалася, калі абнародавалі вось гэты знакаміты транскрипт РНБО, на якім пра гэта падчас крымскіх падзеяў яно так і выявілася. У Беларусі дастаткова функцыянальна, конечно, з Расіяй мы не здолеем цягацца, але пэўны непрымальны адпор даць Беларусь здолее. Па-трэцяе, як гэта эксперты, цікава, калі некаму цікава якраз такі менавіта меркаванне расійскіх вайсковых экспертаў, можна паглядзець на эхі Масквы. Была у снежні перад Новым годам перадача «Арсенал», і там якраз такі некалькі расійскіх даследчыкаў казалі пра беларускую тэматыку, ім паставілі гэта ж пытанне, ці можа быць. Яны на поўным сур'ёзе сказалі, што акрамя таго, што это моцнае досыць войска, Беларусь это краіна з партызанскімі традыцыямі, і туды проста так не ўлезеш. Да таго ж, калі вайскова захапіць і кантраляваць тэрыторыю Беларусі, Расіі прыйдзецца выставіць прыкладна па розных падліках, тут эксперты кажуць розныя лічбы, але там ад 100 000 до 200 000 вайсковага кантынгента проста каб кантраляваць гэтую тэрыторыю, каб неяк гасіць ачагі гэта супраціўлення, падпольшчыкі, партызаны, ось все як мы любім. Таму я думаю, што расійскае кіраўніцтва, яно тэрыторыю, конечно, эту прыбрала, але зноў-такі я тут пагаджуся з Алексеем Венедыктавым, калі ён кажа, што калі саспее і ўпадзе ў рукі, то возьмуць якось Крым, напрыклад. Калі не саспее і будзе бачна, што тут сапраўды кантралюецца тэрыторыя, кантралююцца рэгіёны, ўлада працуе і насельніцтва падтрымлівае збольшага гэту ўладу, то ніхто тут нічога такога не будзе рабіць. Мы зараз шмат кажам пра вот гэтую кампенсацыю падатковага манёвра і вот далей, але сыходзячы з гэтага менавіта канфліктнай сітуацыі паміж Расіяй і Беларусю. Але ці яна далей працягнулася не толькі такімі вот эканамічнымі нейкімі там разборкамі там і гэтак далей, а перарасло гэта ў расійскіх СМІ, пачалася такая чарговая хваля раскруткі беларускай тэмы. Нават нейкія там далёкія заўральскія СМІ вот ці можна, я вот зараз так паспрабую хайпануць і вас так да гэтай тэмы далучыць, ці можна ў рэчышчы вот агульна такого вот нарастання супярэчнасцей і канфліктных нейкіх такіх недамоўленасцяў паміж нашымі краіны упісаць сюды і гэтую сітуацыю з беларускай лёгкіх паводзінаў Вашукевіч Настай, так званай Настай Рыбкай, затрыманнямі, зараз потым... Нізкасацыяльная адказнасць. Да, ажно вот кіраўнік Беларусі нібыта даў загад самому МЗСу, міністру замежных спраў Макею уступіцца, там, выцягнуць з маскоўскіх кратаў бедную беларуску. Ну, зноў-такі мы гэта ўсё ўжо назіралі. Это інфармацыйныя хвалі, і тут дастаткова згадаць 2010 год і гэты серыял «Кросны бацька», то бок калі расійскае кіраўніцтва можа неяк паўплываць на Беларусь з тым, каб у інфармацыйным плане, каб нейкія падмацаваць свае перамоўныя пазіцыі, яна гэта робіць. Ну, будзе раскачваць, яна раскачвала сітуацыю, яна будзе раскачваць сітуацыю. Гэта ненармальна для саюзнай дзяржавы, але я думаю, што гэта зразумела, прынамсі, і гэта такія звычайныя расійскія паводзіны, іх
трэба просто прыняць і зразумець, што яны будуць рабіць. Што да гэтай Насці Рыбкі, которые ўсе памінаюць пры любой нагодзе, то я думаю, канешне, яна для Беларусі цікавая, па-першае, тым, што яна валодае пэўнай унікальнай інфармацыяй. У тым ліку пра тое, як там у Расіі ўсё дзейнічае, і не толькі сярод там алігархаў, але і таксама як там спецслужбы расійскія працуюць. І я думаю, вось гэта нашы спецслужбы хацелі б даведацца. Хаця ёсць, канешне, у нас такая шчыльная супраца паміж беларускімі і расійскімі спецслужбамі, але тым не менш, усё роўна так ці інакш шпіянаж нават у межах паміж саюзнымі дзяржавамі, там і тымі ж Штатамі, Брытаніяй, Расіяй, Беларусі, усё роўна ёсць. І ўсё роўна спецыяльныя людзі інфармацыю цягнуць, дабываюць праз розныя крыніцы. Але тое, што вось так падключыўся МЗС і прэзідэнт, это хутчэй была рэакцыя не на тое, што яна валодае вось нейкай такой інфармацыі, а тое, што пэўныя колы грамадскасці, скажем так, пачалі вапрашаць, а чаго это нашу грамадзянку, там яна за кратамі, у гэтых крывавых маскалей, мы яе ніяк адтуль не дастанем. Таму прыйшлося МЗСу, як структура, якая якраз такі за гэта адказвае, троху ўпісвацца, я думаю, троху для мяне, як там тэлегледача, там слухача, чытача медыяў беларускіх, ўсё ж такі было трошку неяк нацягнута вся сітуацыя, што можна было спакайней разруліць гэту гісторыю з Насцяй Рыбкай, але залішняя такая дэманстрацыя таго, што мы сваіх не кідаем, яна трошку рэзала вочы. Ну і апошняе, коротка, як будуць далей развівацца беларуска-расійскія адносіны ў гэты перадвыбарчы год? Памірымся, больш пасварымся. Спачатку больш пасварымся, а потым памірымся. Так было заўжды. То бок перад прэзідэнцкімі выбарамі Расія будзе, канешне, нагнятаць, так як я сказаў, каб падвысіць свае перамоўныя пазіцыі, бачачы уразлівасць, уязвімасць беларускай палітычнай сістэмы напярэдадні выбараў, але ўрэшце рэшт і Расія мусіць пайсці на нейкія саступкі, і Беларусь можа быць пайсці на нейкія саступкі. Так заўжды было, і тут мінусаў для Расіі, для Беларусі паглыблення канфлікта зашмат, на мою думку. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях быў эксперт мінскага дыялога Дзяніс Мільянцоў, Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас.